Болей як 100 гадоў таму Маці Божая ў Фаціме паабяцала, што ўдзел вернікаў у фацімскім набажэнстве і ружанцовай малітве перапрашэння супыніць войны ў свеце і настане супакой. Паразважаем над гэтым. Езус сказаў сваім вучням: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Не так, як дае свет, я вам даю. Няхай не трывожыцца сэрца вашае і не баіцца». Езус кажа тут аб тым, што той супакой, які належыць Богу і які з'яўляецца асноўным станам Божага валадарства, людзі не могуць даць. Такі супакой можа даць толькі Ён, Бог супакою, творца ўсяго. Сёння будзем разважаць над Божым словам у кантэксце таго, чаму мы яшчэ не маем сёння супакою Божага ў нашым сэрцы і што гэтаму перашкаджае. Памолімся зараз фацімскі ружанец у інтэнцыі перапрашэння за знявагі, учыненыя беззаганнаму сэрцу Марыі людзьмі ўсяго свету. О Марыя, праз набажэнствы першых суботаў месяца прагну перапрасіць за 5 відаў знявагаў і абразаў твайго беззаганнага сэрца. Прымі гэтае маё перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць твайго беззаганнага зачацця, твайго дзявоцтва, твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы табе гэтае маё перапрашэнне, прашу прабачэння для тых, хто не прызнае цябе за маці ўсяго чалавецтва і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і нават нянавісць да цябе. Урэшце прагну перапрасіць за знявагі, прычыненыя табе тымі, хто дазваляе сабе апаганьваць твае святыя выявы, жадаючы суцешыць тваё беззаганнае сэрца і дасягнуць спаўнення маіх просьбаў, прагну цяпер памаліцца гэты святы ружанец. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Веру ў Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, крыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на 3-й дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі і бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі, бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, бласлаўлёная тымі жанчынамі, бласлаўлёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца першая. Хрост Езуса Хрыста ў Ярдане. Паразважаем у гэтай таямніцы над нашым сыноўствам. Мы не можам мець сапраўдны супакой, пакуль не зразумеем, хто мы ёсць у Хрысце Езусе.
Няведанне гэтага пазбаўляе нас міру, бо абставіны сатана ўвесь час указваюць нам на нашыя памылкі і недахопы. Гэта прыводзіць да таго, што мы ўвесь час знаходзімся ў стане трывожнасці за будучыню. Мы думаем болей аб праблеме, яна становіцца цэнтрам нашай думкі, скарбам нашага сэрца. Мы ўвесь час адаруем праблему. Бог не можа дзейнічаць і даваць нам ягоную дапамогу, калі мы блакуем ягонае дзеянне сваёй трывожнасцю. Езус сказаў: «Няхай не трывожыцца сэрца вашае і не баіцца». Калі мы трывожымся і баімся, то мы ідзем супраць Божага Слова, а значыць, супраць яго волі. Таму важна схапіцца за Божае Слова і не даваць ворагу ніводнага шанса пачаць думаць па-іншаму. Кроў Езуса змыла нашыя грахі, вярнула нас у пазіцыю дзяцей Божых, а значыць, вярнула нас у стан Божага валадарства. Супакой Божы ўжо нам належыць. Яго трэба прыняць праз Божае Слова. Калі Езус ахрысціўся, адразу выйшаў з вады, і вось раскрыліся яму нябёсы, і ўбачыў Духа Божага, які спускаўся як голуб, і сыходзіў на яго. А голас з нябёсаў прамовіў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Прымер зараз гэтыя словы на сябе. Гэта сын мой умілаваны, гэта дачка мая умілаваная. Кожнага з нас Бог стварыў з невымоўнай любоўю і ўвесь час глядзіць на нас, як на сваіх дзяцей. Хрост адкрывае для нас нябёсы і адкрывае нам нашае сыноўства. І ў гэтым заслуга Езуса Хрыста, а не наша. Бог глядзіць на нас праз заслугу Езуса. Ён вярнуў нам нашу праведнасць, вярнуў у стан дзяцей Божых да грэхападзення Адама. Божа, адкрый мне сутнасць майго адкуплення і майго сыноўства. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай, памношу нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памношу нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памношу нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памношу нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памношу нас веру у Тваё беззаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож веру у Тваё беззаганнае зачацце.
Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у тваё безаганнае зачацце. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца другая. Першы цуд Езуса ў Кані Галілейскай. У гэтай таямніцы паразважаем, што такое мір. У Кані Галілейскай падчас вяселля не хапіла віна. Для габрэяў таго часу гэта быў стан сораму, стан горычы замест стану вяселля для маладых. Чым бы запомнілася гэтае свята для маладых? Іхняй паразкай, іхняй памылкай. Памяць пра гэты сорам і пачуццё віны засталіся б у іхнім сэрцы на ўсё жыццё. На дапамогу прыходзіць Маці Божая, якая хоча, каб вяселле маладых назаўсёды пакінула адбітак радасці і міру ў сэрцах гэтых маладых, каб яны захавалі ў сэрцы пачуццё шчасця і пранеслі яго праз усё жыццё. Немагчыма быць у горычы, калі на тваім вяселлі прысутнічае сам Бог. Гэта проста немагчыма. Таму Марія просіць Езуса аб цудзе. Бо іншага моманту не можа быць. Нельга момант упусціць. У пасланні святога апостала Паўла да Карынцянаў чытаем. Бо ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў цябе, і ў дзень збаўлення дапамог табе». Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення. І хаця Езус не меў намеру праявіць сваю моц на вяселлі ў Кані, бо не настаў яшчэ час ягонага служэння, але Маці Божая дзейнічае з пазіцыі таго, што ёй належыць як дзіцяці Божаму і як Маці Божай, прасіць і быць выслуханай. Яна кажа слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Езу, навучы мяне чуць цябе, чуць твае словы і выконваць іх так, як ты загадаў гэтым слугам. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, придзі валадарства тваё, будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод лоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру у тваё непарушнае дзявоцтва.
Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай і памнож у нас веру, у тваё непарушнае дзявоцтва. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 3. Абвяшчэнне Божага валадарства. У гэтай таямніцы паразважаем над нараджэннем з вышыні. У размове з Нікадэмам Езус кажа, што нам патрэбна нарадзіцца з вышыні. Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства. Народжанае з цела ёсць целам, а народжанае з духа ёсць духам. Не здзіўляйся таму, што я сказаў табе, трэба нарадзіцца нанова. Вецер вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся з духа. Але Нікадэм усё роўна не разумее гэтага. І Езус папракае яго, што Нікадэм – настаўнік Ізраіля, але не ведае гэтага, што Нікадэм кіруецца выключна бачнымі рэчамі і не супрацоўнічае з Богам, з ягоным духам. Бо немагчыма нарадзіцца для валадарства Божага без уваходжання ў сферу духа. Усе мы былі створаныя па вобразу і падабенству Божаму – дух, душа і цела. Большасць людзей існуюць у сферах душы і цела, а сфера духа для іх непрацоўная. А тым не менш, духоўны свет быў створаны Богам раней за фізічны свет. Таму хочам мы таго або не, але духоўны свет заўсёды будзе ўплывоўваць на фізічны свет. Таму важна наладзіць супрацоўніцтва з Богам у духоўным вымярэнні, каб на нас не ўплывоўваў
з духоўнага свету сатана. Таму Езус далей тлумачыць Нікадэму пра нараджэнне з вышыні. Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто з неба сышоў, сын чалавечы. Як Майсей узняў змея ў пустыні, так павінен быць узняты сын чалавечы, каб кожны, хто верыць у яго, меў жыццё вечнае. Бо так палюбіў Бог свет, што аддаў сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у яго, не згінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз яго. Хто верыць у яго, не будзе асуджаны, а хто не верыць, той ужо асуджаны, бо не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. Па сутнасці Езус кажа Нікадэму добрую вестку: прыйшоў ужо збаўца. Вера ў яго і ягонае адкупленне свету перавядзе цябе на бок Божага валадарства. У гэтым і ёсць сутнасць нараджэння з вышыні, зразумець план Божага адкуплення чалавецтва, вызнаць Езуса за Сына Божага і прыняць Езуса як свайго персанальнага збаўцу. Божа, я веру ў тое, што Езус памёр замест мяне на крыжы, каб выканаць твой закон граху і смерці замест мяне. Дзякуй табе, Езу, і прымаю цябе як майго персанальнага збаўцу. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памношу нас веру ў Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
захавай памнож у нас веру у тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благаславёная тымі жанчынамі, благаславёны плод лоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас веру ў тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 4. Перамяненне Пана. Паразважаем пра страхі. Езус паступова тлумачыў апосталам пра сутнасць таго, што адбывалася і чаму так адбывалася. Яму было важна засведчыць для народа Ізраіля, што прароцтвы ўжо ажыццяўляюцца не толькі праз тлумачэнне тэкстаў старога запавету, але і праз цуд перамянення і непасрэднай камунікацыі з Богам Айцом. Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Майсей і Ілля і размаўлялі з ім. Адазваўшыся, Пётр сказаў Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, табе адзін, Майсею адзін і адзін Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, і голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў. Яго слухайце». Пётр быў вельмі смелы, між тым просты і непасрэдны. Ён толькі што ўбачыў надпрыроднае з'яўленне, перамяненне Езуса. Убачыў Іллю і Майсея, але гэта яго не здзівіла. Ён па-простаму на радасцях і ў поўнай гармоніі сэрца паставіў Езуса на адзін узровень з Майсеем і Іллёй і прапанаваў зрабіць усім шатры. Але сам Бог Айцец яму даў зразумець, што Езус не прарок. Ён нашмат вышэй. Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў, яго слухайце. І пасля гэтых словаў ахінуў апосталаў страх. Бо толькі пасля гэтых словаў яны зразумелі, што адбываецца штосьці надпрыроднае і новае. Бог сказаў слухацца цяпер Езуса, а не Майсея. Мы бачым сітуацыю, калі замест супакою Божая прысутнасць прынесла апосталам страх. Яны проста пабачылі моц Божую, яны зразумелі, што ўсё сур'ёзна. Гэта быў пачатак іх нараджэння з вышыні. Яны пачалі па-іншаму усведамляць сітуацыю. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Езус вярнуў вучням супакой гэтымі словамі і наказаў ім не казаць нікому пра тое, што адбылося, пакуль ён не ўваскрэсне. Гэтая сітуацыя паказвае, як сфера духоўная здольна напалохаць чалавека, калі ён не прабывае ў ёй з разуменнем таго, што адбываецца. Таму вучням Езуса, нам з вамі важна супрацоўнічаць з Богам, пазнаваць Яго, ведаць ягоныя думкі і наказы, ведаць характар Бога. Божа, аднаві ўва мне жаданне і прагу пазнаваць Цябе штодня праз Тваё Слова. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаві нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благаславёная тымі жанчынамі і благаславёны плод лоння твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў.
Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, і блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі, блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і бласлаўлёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная ты між жанчынамі і блаславёны плод у лоня твайго Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Захавай памнож у нас праслаўленне і любоў да тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Таямніца 5. Устанаўленне Эўхарыстыі. У гэтай таямніцы паразважаем пра наша яднанне з Богам. Падчас літургіі перад пачаткам удзялення святой камуніі святар просіць Езуса Хрыста адарыць нас ягоным супакоем. Як Езус сказаў гэта апосталам: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Эўхарыстыя – гэта вяршыня хрысціянскага жыцця. Гэта фізічная прысутнасць Бога на алтары. Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства. Народжанае з цела ёсць целам, а народжанае з духа ёсць духам. Вада і дух – дзве прыроды, якія народжваюць нас з вышыні да валадарства Божага. Вада – гэта сімвал пакаяння, выпрамлення сваіх сцежак у напрамку Бога. Ян Хрысціцель хрысціў людзей у вадзе. Калі чалавек пагружаўся ў ваду, гэта азначала, што духоўна ён паміраў дзеля граху, каб нарадзіцца для новага жыцця. Так і мы павінны пакаяцца і вызнаць свае грахі перад тым, каб яднацца з Богам у Еўхарыстыі. Дух – гэта дзея Бога на нашае усведамленне сваёй грахоўнасці, на нашу перамену мыслення. І найярчэй гэта паяднанне з Богам адбываецца падчас Эўхарыстыі.
У Еўхарыстыі мы яднаемся з Богам усімі сферамі сваёй сутнасці, у духу, душы і целе. І наступае такі чаканы супакой у сэрцы, новае жыццё. І важна, каб гэты супакой не быў намі растрэсены адразу пасля сканчэння святой імшы. Каб мы прабывалі ў гэтым Божым супакоі ўвесь час. А гэта немагчыма зрабіць, калі мы не ходзім у Божым слове. Калі Божыя думкі яшчэ не з'яўляюцца нашымі думкамі. Калі мы навучымся яднацца з Богам і захоўваць ягоны супакой як мага працяглы час, гэта будзе ўплываць на нас, на нашу сям'ю, на іншых людзей, на краіну і на ўвесь свет. Так надыдзе супакой ва ўсім свеце. Менавіта гэтага хоча Бог. Ён апошнім часам кажа гэта праз Маці Божыю ў Фаціме і Меджугор'і. Гэта воля Божая. Таму ад нас, ад перамены нашага мыслення наконт сапраўднага яднання з Богам у Еўхарыстыі, ад нашага выканання волі Божай залежыць мір у свеце. Божа, адкрый маё сэрца на Твой супакой. Дапамажы мне нарадзіцца з вады і духа. Амен. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, придзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, блаславёная тымі жанчынамі і блаславёны плод лоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных цяпер у хвіліну смерці нашай. Амен.
распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства, любоў да цябе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амэн. О Марія, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. Каралева ружанца святога, наша фацімская пані, дзякую табе за дапамогу, якую ты мне аказала. Твоё фацімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы каралеву неба, за яе фацімскае пасланне і за выслухоўванне нашых просьбаў. Амэн. Хвала Езусу Хрысту. Сябры, калі вам спадабалася такая форма ружанцовай малітвы, то падпішыцеся на мой канал, дзяліцеся гэтым відэа і пашырайце Божае Слово сярод сваіх сяброў і блізкіх. Няхай Божае Слово дакранецца кожнага, хто хоча развіваць свае адносіны з Богам. І няхай уся слава будзе Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амэн.